Вітаю ўсіх на канале Усёмухі. Спадзяюся, што вы не забываеце ставіць лайки і дзяліцца ссылкой на мой канал са сваімі сябрамі і знаёмымі. І так, пачынаем. Сёння я хачу вам расказаць адзін з рэцэптаў сняданка. Калі вам абрыдла кожную раніцу на снеданні есці аўсяную кашу, батон з сырам, калбасой ці яечню, то я вам прапаную варыянт гарачага бутэрброда, які я называю «Бутэрброд мордай уніз». Вось такая жартоўна-гумарыстычная, трошкі грубаватая назва, але гатуецца такі бутэрброд хутка, проста і мае незвычайны смак. Паспрабуйце. Для прыгатавання бутэрброда мордаю ўніз вам спатрэбіцца два сырыя яйкі, кавалачак сыру, нават можна меншы, чым вось тут у мяне, каўбаса ці адна сасісачка, ці адна сардэлька, таксама можна абысціся без мяса, але абавязкова цыбуля, палова цыбулі сярэдніх памераў. Ну, каўбасу і сыр мы націраем на буйную тарку, а цыбулю паразаем дробненька ножом. Но перш за ўсё, конечно, мы бяром два яйкі і збіваем іх у місачцы. Вось, перамешваем так з дапамогай вілачкі. Я не салю. Солі дастаткова ў сыры, да і ў калбасе яно ёсць. Ну, калі хто любіць пабольш солі, можа пасаліць. Пасля гэтага дабаўляем у гэтую сумесь цёрты сыр і зноў перамешваем. Пасля цыбулю, зноў перамешваем. І остаток добавляем, конечно, колбасу. І зноў перамешваем. Можна дабаўляць чагосьці больш, усё для таго, каб сумесь была не вельмі вадкай, а вось такая гусценькая, для таго, каб яна добра клалася на бутэрброд. Пасля гэтага мы бяром кавалачак батона і накладваем гэтую сумесь. Можна таўсцей, можна тонкім слоем, каму як больш падабаецца. Але вот заўважце, гэтая сумесь у мяне не расцякаецца. Вось вельмі так плотненько ляжыць на хлебе. У разагрэтую скавараду дабаўляем алей. Калі ён пачне, бачыце, трохі скверчыць, бяром нашы бутэрброды і кладзём яго мордай уніз на сковородку. Вось так, раз. Яны павінны поэтому быць і не такія вадкія, гусценькія, каб яны не расцякаліся. Літаральна 2-3 хвілінкі на агні сярэднім мы іх паджарваем і трошачкі прыпадымаем, пасля паглядаем, ці ёсць там румяная корачка. З дапамогай лапаткі мы прыпадымаем, глядзім, ці падрумяніўся ён, і пераварочваем з морды ўніз яго на другі бачок. Вось такія атрымліваюцца гарачыя бутэрброды мордаю ўніз. Вось. Калі вы любіце больш паджарысты хлеб, то яшчэ якуюсь 30 секунд, хвілінку патрымайце іх на скаварадзе, каб яны паджарыліся з-пад нізу. І бутэрброды мордаю ўніз гатовы. З двух яек, паловы цыбуліны невялікага памеру, кавалачка сыра і адной сасіскі у вас атрымаецца 4-5 вось такіх гарачых бутэрбродаў. Прапаную ранкам встаць, бутэрброд прыгатаваць, сказаць лайкам дзякуй Але. Да сустрэчы на канале!